Своеасаблівым сталкерам у сваіх даследаваннях і вандроўках лічыць сябе мой сённяшні суразмоўца Зміцер Юркевіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. З пачатку гэтага года ў музеі гісторыі беларускай літаратуры распачаўся цыкл лекцый, які вот так і называецца «Па мячы і пакудзелі. Гісторыя сям'і і гісторыя асобы». Вот як нарадзіўся гэты праект і што такое гэты праект, наколькі я ведаю, першыя лекцыі прайшлі з вялікай цікавасцю для слухачоў. Ужо даволі доўгі час, больш за 10 год, я займаюся радаводамі наших славутых землякоў. Пачыналася ўсё з радаводу Тадэуша Рэйтана. Вось, праз яго я перайшоў да радавода Адама Міцкевіча, далей Станіслав Манюшка, Антон Адынец і проста десяткі асобаў. В асноўным гэта людзі творчыя, або паэты, пісьменнікі, або мастакі, або музыканты. Ведаеце, даволі часта ўдаецца адкрыць тое, што не ўдавалася зрабіць тым асобам, якія нават пісалі манаграфіі пра гэтых людзей. То есть выпраўляюцца даты жыццяпісаў, знаходзяцца новыя лакацыі, знаходзяцца вельмі цікавыя радаводныя сувязі з іншымі родамі. Ну, напрыклад, аказалася, што Тадэуш Рэйтан і Тадэуш Касцюшка траюродныя браты. Вось. А Ігнат Дымейка даводзіцца ім племяннікам у 4-й ступені. Усе разам яны з'яўляюцца сваякамі Манюшкі, вось, і нават у вельмі далёкай ступені Міцкевіча. Некаторыя нават сумняваюцца ў тым, што гэта так. Таму я у меру магчымасцей публікую свае знаходкі у газеце «Культура», у якой працую, і ў якой веду рубрыку «Гістарыёграф», і якая з'яўляецца ў сваю чаргу працягам вельмі старой рубрыкі, якая існуе ад пачатку газеты «Вяртанне імёнаў». А што датычыцца праекта, то з такой прапановай выступіў музей. А у нас у рэдакцыі газеты «Культура» з музеем падпісана пагадненне аб супрацы. А калі вы адкрываеце вот новыя, можа быць, менш знаёмыя для шырокага колу чытачоў і ўвогуле людзей імёны, чым цікавы іх радавод? Калі ўвогуле пра іх саміх яшчэ не ўсе добра ведаюць. Даволі часта мне прыходзіцца абурацца, і гэта з'яўляецца такім пабуджальным матывам заняцца той ці іншай асобай. Бо у Беларусі, напрыклад, вот кніга пра Генрыха Семірадскага. У Беларусі гэты мастак вядомы як расійскі, польскі, украінцы сцвярджаюць, што ён украінскі, але па паходжанні ён беларус. Яго бацька паходзіць з ваколіц возера Свіцязь, і род вельмі стары, першыя згадкі там 1600 год, а маці яго паходзіць з менскіх, прушынскіх, таксама вельмі стары род беларускі. Датычыцца гэта і іншых мастакоў, напрыклад, такі мастак Ян Тысевіч. У Беларусі пра яго, калі і ведалі, то лічаны адзінкі мастацтвазнаўцаў, прычым, я думаю, лічылі яго зноў-такі замежным. Аказалася, што ён таксама са старога беларускага роду Невяровіча, а маці яго паходзіць з Меншчыны. Маёнтак яго маці быў у Лошыцы Немаршанскай. Маці паходзіла з Немаршанскай. Удалося разабрацца з яго радаводам, знайсці метрыку хросту. Зноў-такі, это Смелавіцкая парафія, то есть, ну, што тут казаць. А мастак вельмі значны, і вельмі цікава, што пра адну з яго прац, гэта «Пакаянне Малены Магдалены», пішуць, што гэта была першая карціна, ну, натуральна, польскага мастака, якая аб'ехала Европу у турне пэўным. Бо чалавек, які замовіў гэты твор, пазней проста взял яго і ездзіў па гарадах і рабіў выставу адной карціны, збіраў вялікія грошы. Вось, а мастак за гэта не атрымаў нічога, фактычна. Калі мы гаворым, напрыклад, пра такіх людзей, пра такія постаці, як, скажам, Уладзіслаў Сыракомля. Вось у нас Святлена Немагай,
вельмі добра і цікава расказвала пра яго, і здаецца, ўжо яна, напэўна, ведае пра яго ўсё. Але вы нешта яшчэ новае знайшлі, што тычыцца Владислава Сырокомбли? У меня был цикл публикаций, присвященных Сырокомбли, але в основном я писал, то есть я описывал шлях Сырокомбли по Беларуси, то есть находил новые локации. Две из них находятся в околицах Столбцаў. Гэта не усім вядомая Залучча, дзе ён жыў. Гэты маёнткі знаходзяцца з левага берагу Немана. Там два маёнткі. У адным Сырокомбля вельмі часта бывал у сваіх сяброў, напісаў некалькі вельмі важных для яго вершаў. Прычым ён жа быў вялікі аматар гісторыі і папулярызатар гісторыі. А ў гэтых вершах ён узялся выкрываць хібы нашых продкаў. То есть он проходился по шляхте вельмі жорстка. Ну вось вы сказалі пра лакацыі, а вы аднойчы напісалі і сказалі, што вы пэўны сталкер. Сталкер – гэта чалавек, які шукае тое, што іншыя не знаходзяць. Вось вы якім чынам знаходзіце свае матэрыялы? Вы часта ездзіце, вы часта падарожнічаеце? Так, прычым гэта ў мяне з дзяцінства, можна сказаць, у крыві. Першая моя вандроўка адбылася ў бессвядомым стане, калі мне было гады 4. Мы жылі ў Барановичах. Зимой в завіруху мы сошли послухать шум самолета, потому что там был авиаремонтный завод. И мы сошли, нас шукали все вучні моей маці и батьки. Но мы вернулись живые, здоровые, праз некалькі гадзін, нагулявшися, вернулись домой. От того часу я весь час вандрую або у думках, по сторонках книг, архівных нейкіх матэрыялаў, або жыўцом. І вось, дарэчы, самая апошняя вандроўка дала вельмі цікавую знаходку. Зараз я займаюся жыццярысам, жыццяпісам мастака Вінсента Дмухоўскага. Ён жыў в аколіцах Дятлава, і мне ўдалося знайсці метрыку яго смерці, дзе напісана, што памёр ён у Вільні, а гэта агульнавядомы факт. Але праз 2 тыдні яго цела перавезлі і пахавалі ў Нагародавічах, дзе хавалі яго продкаў. Двойчы я ездзіў у Нагародавічы, шукаў гэта месца, на другі раз мне пашанцавала. Я яго знайшоў. То есть мы цяпер маем месца, дзе был пахаваны піянер беларускага романтычнага пейзажа Вінсент Дмухоўскі. Ну вось вы сказалі, што вандроўкі яшчэ па кнігах вы робіце. Вось гэтыя кнігі, якія вы прынеслі сюды, гэта якім чынам да вас увогуле трапілі? І вы, можа быць, раскажыце пра вот гэты партрэт, 2 словы, таму што гэта таксама для нас, можа быць, не вельмі вядомы чалавек. Кнігі я спрабую шукаць на аукцыёнах замежных, потому што ў Беларусі такія кнігі не прадаюцца. Гэта лісты з падарожжа Антона Адэнца, кніга 1828 года Францішка Діанізія Князніна. Гэта наш паэт з Полачыны, адзін з буйнейшых паэтаў канца 18 стагоддзя. Хатка ў лесе Владислава Сырокомбли была прысвечана роднай сястры Яна Тысевіча. Карэспандэнцыя Адама Міцкевіча, вось гэты том, быў набыты амаль 10 год таму. На тыя часы ён яшчэ не быў алічбаваны, але мне вельмі важна было яго мець пад рукамі, бо тут ёсць вельмі важная інфармацыя па радаводзе Адама Міцкевіча. Самая дарагая для мяне кніжка ў маёй калекцыі — гэта «Так было у нас». Гэта аповесць, якую напісаў Станіслав Рэйтан, племяннік Тадэўша Рэйтана, і ў якой апісваецца такое сціплае вясковае жыццё беларускай шляхты Наваградчыны канца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя. Гэта адзін з забытых беларускіх пісьменнікаў. Ён напісаў 3 аповесці вялікія, якія былі надрукаваны, і адна невялічка, якая называецца «Повесть Всходня», яна застаецца пакуль што ў рукапісы. А што датычыцца гэтай працы, гэта літаграфія паляўнічы вядомага
ну цяпер уже вядомага беларускага паэта, пісьменніка, музыканта, кампазітара Артура Бартальса. Яго асобай мяне зацікавіў Анатоль Трофімчык, вядомы беларускі літаратуразнаўца. Вось. І прычым спадар Анатоль двойчы падчас канферэнцыі прымушаў мяне заняцца яго жыццярысам, бо ён ведаў, што мне ўдаецца разблытваць, ну, скажем так, розныя загадкі гістарычныя. І так і атрымалася. То есть я за апошні год адкрыў вельмі шмат новай інфармацыі пра Артура Бартальса. І вось гэта літаграфія была ім перадана для адмысловага зборніка, які выйшаў у 1881 годзе ў Кракаве для таго, каб сабраць грошы на аднаўленне харвацкай сталіцы Загрэба, які пацярпеў ад землятрусу. То есть, ну, яшчэ праявілася яго такая дабрачыннасць. Вот. Ну, вот у Беларусі гэта на сённяшні момант, мне падаецца, адзіная праца нашага земляка, бо я нарадзіўся не ў Вільні, як часам пішуць у Вікіпедыях, у публікацыях, а нарадзіўся зусім побач з вёсачка Анатолія Трофімчыка. На Клетчыне, так. Ну, два словы літаральна, хаця, можа быць, з майго пункту гледжання гэта не зусім карэктна гаварыць два словы пра Тадэуша Рэйтана, але гэта ваш улюбёны, так сказаць, скажам, персанаж. Вот чым ён вас зацікавіў? Упершыню я пра яго даведаўся з кнігі Гавенды Сапліцы, якая была перавыдадзена ў Беларусі ў 2005 годзе, перавыдадзена на беларускай мове. Аўтарам гэтай кнігі з'яўляецца сябра Адама Міцкевіча, а таксама дваюродны ўнук Тадэуша Рэйтана Генрык Жавускі, знакаміты пісьменнік. Яго кніга, якая выйшла ў 1830-х, адразу стала бестселерам, бо гэта кніга пра, зноў-такі, пра нас, пра трохкутнік Менск-Наваградак, Нясвіж канца 18 стагоддзя. І там адно з апавяданняў было прысвечана Тадэушу Рэйтану. І тады разам з Алесем Родзінам мы вырашылі вяртаць яго імя Беларусі, бо ён быў вядомы, кажу, вельмі абмежаванаму колу людзей. Спадар Алесь пачаў маляваць сцэны жыцця Тадэуша Рэйтана і творы, прысвечаныя яго продкам знакамітым і нашчадкам, тым ліку Манюшку. Вось. А я адправіўся ў архівы збіраць інфармацыю для гэтых твораў. І за 5 год мы перагарнулі сітуацыю да гары нагамі. Рэйтан гучаў і з экранаў тэлебачання, і з газетных палос. У 2015 годзе вось тут, у Нацыянальнай бібліятэцы, 2,5 месяцы ішла выстава, прысвечаная Рэйтану. Канешне, калі гаварыць пра нашу апытанку, то я думаю, што вось тыя пытанні, якія я бы вам задаў, яны таксама тычыліся б нашай гісторыі, тычыліся б тых знаходак, тычыліся тых думак, якія вы выказваеце ў сваіх артыкулах. Але самая галоўная, напэўна, думка, якую я хацеў бы у вас папытацца, гэта тое, што калі мы гаворым пра гэтых цікавых людзей, якіх мы не ведалі. У маладосці я ўвогуле нікога з імёнаў гэтых не чуў ніколі, улічваючы, так сказаць, і Манюшку, і ўжо больш вядомыя, так сказаць, асобы. Скажыце, дзеля чаго нам трэба падымаць гэтыя пласты, і ці з'яўляецца гэта нашай нацыянальнай гісторыяй, ці з'яўляецца гэта выхаваннем патрыятызму беларускіх людзей? Ну, адказ вельмі просты. Безумоўна, мы павінны ведаць іх. Проста для мяне, калі я бяруся за гэтых асобаў, вельмі крыўдна, што мы пра іх не ведаем. Ведь мае бацькі музыканты, яны ж не ведалі пра Манюшку. Калі вучыліся ў кансерваторыі, там, у 60-х годах, яны не ведалі пра Манюшку. Не ведалі, што ён наш. І толькі недзе ў 80-х Манюшка пачынае сюды, скажем так, трапляць, яго імя пачынае гучаць. Фактычна, толькі цяпер
мы можем голосно про гэтых асобаў заявляць. Ну что ж, я жадаю вам плёну, поспехаў. Я зайздрошчу, конечно, вашим слухачам, якія цікавыя гэтыя факты успрымаюць на ваших лекцыях у музеі гісторыі беларускай літаратуры. А нашим тэлегледачам я нагадаю, што сённяшнім маім госцем і суразмоўцам быў журналіст, даследчык Зміцер Юркевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы. Thank you.